Сябры, зараз я запрашаю на гэтую сцэну людзей, які будуць адказныя за ўручэнне яшчэ адной прэміі. Як было сказана вышэй, фестываль аброс процьмай цікавых падзеяў. Гэта не толькі чытанне вершаў, не толькі круглыя сталы сустрэчы, гэта вялікія падзеі, якія падводзяць пэўны вынік. Дык вось зараз на гэтай сцэне адбудзецца ўручэнне прэміі «Залаты апостраф», якая ўручаецца часопісам «Дзеяслоў» за лепшыя публікацыі. Мінулага, адпаведна, 2020 году. Я запрашаю на гэтую сцэну адказнага сакратара часопіса «Дзеяслоў» Анатолія Івашченку, які далей будзе кіраваць працэсам. Анатоль Сергеевич, прошу. Усім добрый вечар. Як тут традыцыйна кажуць і тым, хто віртуальна, і тым, хто рэальна тут з намі. Некалькі слоў пра нашу прэмію. Прэмія «Залаты апостраф» часопіса «Дзеяслоў» вручаецца ўжо 18 раз. Вось з 2002 года, як з'явіўся незалежны часопіс «Дзеяслоў», тады ж з'явілася і гэтая прэмія. За гэты час вялікая колькасць літаратараў атрымала «Залатога апострафа» ў самых розных намінацыях. Традыцыйна іх заўжды было як мінімум 3. Гэта проза, паэзія і дэбют. Яшчэ з цягам часу з'явілася такая прэмія, як за вялікі ўнёсак у развіццё беларускай літаратуры. Сёлета таксама, акрамя 3 названых прэміяў, будзе ўручацца і гэтая ганаровая 4-я. І я хачу паклікаць галоўнага рэдактара «Дзеяслова» і па сумяшчальніцтве старшыню Саюза беларускіх пісьменнікаў Барыса Пятровіча, каб ён абвесціў першую намінацыю. У добрыя ранейшыя часы кожны паважаны часопіс, кожны тоўсты часопіс меў свае прэміі штогадовыя па розных намінацыях. Часцей гэта была проза, паэзія. Такія прэміі мелі у свой час і «Полымя», і «Маладосць», і «Нёман». Але ў 90-е гады гэтая традыцыя была забытая. І «Дзеяслоў» ад першых дзён свайго існавання перахапіў гэтую добрую традыцыю. І, як ужо сказаў Анатоль, на працягу 18 гадоў у 3 ці 4 намінацыях мы ўручаем свае прэміі за лепшую прозу, за лепшую паэзію, за лепшы дэбют і за высокі ўклад у сучасную беларускую літаратуру. Адным з першых, фактычна першым лаўрэатам нашай прэміі быў наш знакаміты празаік, класік беларускай літаратуры Васіль Быкаў. І па традыцыі першай мы ўручаем прэмію па прозе. Я запрашаю на гэтую сцэну намесніка галоўнага рэдактара часопіса «Дзеяслоў» Алеся Пашкевіча, які назаве лаўрэата. Добрый вечер, паважанае гаспадарства. Віртуальна і рэальнае. На наш канал пішуць людзі з розных краінаў, з розных гарадоў, і з Ракава, і з Кракава. Прывітанне вам шчырае. Дзякуй, што вы застаецеся з беларускім словам і з дзеяслоўным словам, бо сёння беларускае слова якраз павінна дзейнічаць. Я маю гонар абвесціць лаўрэата прэміі часопіса «Дзеяслоў», прэміі «Залаты апостраф». Я шчыра прызнаюся, ведаю, хто гэта, нават не зазіраючы ў гэтую каперту. Гэта унікальны чалавек, своеасаблівы, геаграфічна пачну набліжаць яго, віцебскі бабёр, які піша фантастычную прозу, прозу пластычную, прозу душэўную. Разгадаць загадку, як ён гэта робіць, акрамя яго, мабыць, немагчыма нікому. Бо там, дзе талент, дзе замілаванасць родным, душэўнасць і упэўненасць у тое, што ён хоча сказаць, што ён хоча выявіць, гэта і загадка, і таямніца, і фантастычная чароўнасць. Дзякуй гэтаму чалавеку за пластычную, за фантастычную прозу.
Гэта, а раптам памылюся. Гэта чалавек, які апублікаваў летась у часопісе «Дзеяслоў» 2 апавяданні. Дзень першы, дзень святочны. Сергей Рублеўскі. Паважаныя сябры, я вось думаў, што канчатак жыцця, ну а ўжо гады такія, не маладыя, такі будзе постны, безрадасны, такі сумны, шэры. І вось 2 тыдні таму патэлефанаваў мне Барыс Пятрович і сказаў пра эту высокую ўзнагароду. Для мяне яна сапраўды вельмі высокая. І так акрыліла мяне, так узрадавала. І самае галоўнае, што радасць не вылецела з душы, як птушка. Гляджу, час доўжыцца, ўжо другі тыдзень наступіў, а ўсё адно вот радасць і так нагадвае пра сябе, ненавязліва так, лёгка і светла на душы было. На самой справе, вот узнагарода сённяшняя для мяне мае перадгісторыю. Справа ў тым, што моя першая кніжка называлася «Апостроф». Бумеранг, вот там на пачатак 2000-х гадоў, і самае дзіўнае, што рэдактарам яе быў Барыс Пятрович, які на той час працаваў у часопісе «Полымя». І я вот скажу вам, што я раней дзівіўся, вот чалавек выступае видны такі, заслужоны, як кажуць, і расказвае пра сваё жыццё, пра свой шлях. І ў гэтых людзей, як заўсёды, быў чалавек, які вот уплыў зрабіў, які досвед свой перадаў, майстэрства. Я, шчыра кажучы, зайздросціў. Дзе ж у мяне гэты чалавек? А ў мяне на самой справе гэты чалавек і ёсць той самы Барыс Пятрович. Я вельмі ўдзячны, што вылучылі мяне на эту прэмію. І хачу, каб... Я наогул люблю часопіс «Дзеяслоў» і люблю бываць там. І там працуюць усе мае сябры, і Анатолій Вашченко, і Всеволод Стебурака, і упамянёны цудоўны празаік Андрей Федаренко. Хай Бог дае ім здароўя, і хай, не гледзячы ні на якія цяжкасці выпрабаванні, часопіс такі магутны, які так шмат зрабіў для беларускай літаратуры, няхай ён укараняецца і жыве доўга-доўга. Дзякую. Дык узаемна, спадар Сергей. Мы таксама вас вельмі любім. Наступная намінацыя будзе ўручацца за лепшую паэзію у дзеяслове за 2020 год. І, напэўна, гэта была самая складаная рэдакцыйная задача вызначыць, хто ж самы лепшы, самы варты чалавек, паэт ці паэтка гэтай прэміі. Бо у нас ужо раней было такое негалоснае правіла двойчы як бы не даваць. Але мы яго ўжо некалькі разоў парушалі. Часам так здаралася, што чалавек мог атрымаць апострафа, напрыклад, за прозу, а потым яшчэ і за паэзію, а бывала, што і за ўнёсак, а бывала, што і за дэбют, а потым за паэзію. Па-рознаму бывала, словам. Вось, і пасля галасавання рэдакцыйнага, скажу, што адзінагалосна гэтую прэмію атрымае, зараз скажу, хто. Лаўрэат прэміі часопіса «Дзеяслоў» «Залаты апостраф» за лепшую паэзію ў 2020 годзе, за нізку вершаў «Ахова птушак бацькаўшчыны», якая друкавалася ў 105-м «Дзеяслове», Міхал Барановскі. Прывітанне. Як чалавек, які ўвесь час сумняваецца ва ўсім, у навакольным, у тым, што адбываецца вонкі, у тым, што адбываецца ўнутры, у тым, што нараджаецца на экране манітора, калі кляцаеш па клавішах, я хочу падзякаваць вам за тое, што вы далі пэўную падтрымку, што тое, што я раблю не дарма. Дзякуй вялікія, вершы крышачку пасля.
Зараз галоўны рэдактар часопіса Барыс Пятрович абвесціць лаўрэата за лепшы дэбют 2020. Ад першага нумара дзеяслова, в адрозненне ад іншых тоўстых часопісаў, мы побач з нашымі класікамі, з нашымі вядомымі літаратарамі, мы друкуем таксама дэбютантаў. Робім гэта наўмысна дзеля таго, каб старэйшыя літаратары маглі пазнаёміцца з творчасцю маладых, а маладыя, каб ведалі сваіх папярэднікаў. Гэтага не рабіў ні адзін часопіс, ну, рэдка хто. В асноўным, калі гэта быў адзін часопіс. А раней, памятаеце, быў у нас падзел: полымя для старэйшых, маладосць для маладзейшых, крыніца для... Цяжка нават сказаць, для каго, Владимир Прокопович. Ці крыніца была для ўсіх літаратараў, але маладым там все-таки цяжэй было надрукавацца, хаця сам я менавіта дэбютаваў некалі ў крыніцы. Дык вось, разам з прэміямі для старэйшых літаратараў за прозу, за паэзію, мы штогод уручаем таксама абавязкова прэмію за лепшы дэбют. І гэтае рашэнне заўсёды самае адказнае для нас, таму што мы фактычна выпраўляем у літаратуру маладых аўтараў, і не хацелася памыляцца. Сёння тыя, каго мы назвалі ў самыя першыя гады існавання часопіса лаўрэатамі нашай прэміі «Дэбют», ўжо далучаюцца, набліжаюцца да класікаў, сталі вядомымі паэтамі, вядомымі празаікамі, вядомымі літаратарамі. Я ўпэўнены, што і сённяшні наш лаўрэат таксама зойме пачэснае месца ў літаратуры, і колькасць ягоных чытачоў будзе расці, і папулярнасць гэтага аўтара будзе толькі пашырацца. Хто гэта зараз назову? Лаўрэат прэміі часопіса «Дзеяслоў» «Залаты апостраф» за лепшы дэбют у 2020 годзе Кася Іофе. Ёсць Кася? Сёння прысутнічае маці Касі, спадарня Ілона. Паколькі Кася вельмі хацела быць з намі, яна пісала, што сэрцам і душой з намі, але цяпер яна знаходзіцца не ў Беларусі, таму мы вось перадаем урачыста спадарні Ілоне, але вершы Касіны мы яшчэ пачуем таксама па урачыстай частцы чытанняў. Так, гэта вось футарал. Спасибо большое за эту премию. Я говорю по-русски, Катя говорит по-белорусски, пишет по-белорусски. Я думаю, что она очень сожалеет, что она сейчас в этот момент не здесь, но она очень-очень признательна. Спасибо вам большое. Дякую вам. Ну, у нас засталась еще одна номинация. Это премия за высокий уклад в сучасную белорусскую литературу. Гэтая прэмія будзе ўручацца ў 9-й раз. Заснавалі мы некалі яе разам з выдаўцом і мецэнатам Алесем Усенем. За гэты час многія вядомыя вам прозвішчы нашых літаратараў былі названыя сярод лаўрэатаў. Можна згадаць хіба што Ніла Гілевіча, Геннадзя Бураўкіна, Алеся Разанова, Владимира Некляева, Кастуся Цвірку, Анатолія Кудраўца, Анатолія Вярцінскага, ну і іншыя. Сёлета нашим лаўрэатам мы назвалі Алену Семёновну Васілевіч, нашу старэйшую пісьменніцу, якой неўзабаве будзе 99 гадоў. Зразумела, она не змагла прысутнічаць сёння на гэтым уручэнні прэміі, і я хочу запрасіць сюды земляка Алены Семёновны Алеся Пашкевіча, каб ён сказаў пра яе слова і перадаў ёй наш дыплом. Паважаныя сябры, насамрэч мне вельмі кранальна і вельмі ганарова быць няштатным прадстаўніком Алены Семёновны Васілевіч. Як было урачыста і ганарова чытаць яе тэксты, яе раманы, яе эсэ,
і ў дзеяслове, і да дзеяслова. Алена Семёнаўна – чалавек эпоха, чалавек, якая бачыла, перажывала, перажыла і перажывае і не адну вайну, і не адно ліхалецце, і не адну радасць. Яе проза вельмі адметная, сардэчная, непаўторная. Яе трылогія «Пачакай, затрымайся» па сутнасці гэта біяграфія ўсяго 20-го беларускага стагоддзя. Яна, як чалавек вельмі душэўны, як чалавек глыбіні душэўнай, непаўторнай, такая ж выразілася, вылілася і ў сваёй прозе. Мы вельмі шчаслівыя, што жывём у эпоху Васілевіч. Давайте ўсе разам ад Ракава да Кракава, ад маёй роднай Случыны, ад яе застенка да Маншчына, цяпер вёска Ліпнікі, слуцкая вёска Ліпнікі, і да стольнага Менску пажадаем ёй здароўя, вясны цёплай, сонечнай, і будзем радыя уручыць ёй гэтую прэмію і ў яе 99-й год, і ў яе стагоддзя. Дай Бог ёй яшчэ раз здароўя, радасці і дзеясловіцца яшчэ на гэтым свеце і ў наступнае стагоддзе. Алена Семеновна таксама аўтар дзеяслова. У мінулым годзе друкавалася яе проза. Яе прозу сёння вывучаюць школьнікі, вывучаюць у універсітэтах, у школьнай праграме, і яе ведаюць, ну, я б сказаў бы, усе беларусы. Мы яшчэ раз віншуем шаноўную Алену Семёнаўну. Здароўя. Мы да вас абавязкова пад'едзем.